Візіт праходзіць у межах Дзён моладзі Азербайджана ў Рэспубліцы Беларусь у складзе дэлегацыі 20 чалавек, прадстаўнікі маладзёжных арганізацый, творчых калектываў і сродкаў масавай інфармацыі. Гэта не першы візіт азербайджанскай моладзі ў нашу краіну. Паміж Беларусю і Азербайджанам існуе пагадненне аб узаемадзеянні ў галіне маладзёжнай палітыкі. Госці наведалі мемарыяльны комплекс Брыстскай крэпасць-герою, склалі кветкі да вечнага агню і аддалі даніну павагі абаронцам цытадэлі. В данном случае в сфере молодежной политики между нашими государствами активно ведется работа. Это уже мы подводим итог второго плана мероприятий, которые мы подписали. И в ближайшие дни, в ноябре, ожидается подписание уже третьего плана мероприятий на следующие 2 года. И там тоже находит отражение интересный момент, программы, проекты. То есть предполагается организация мероприятий на территории 2 государств. У праграме візіту і сустрэча з моладзю нашай краіны. У Брэсцкім дзяржаўным універсітэце адбудзецца адкрыты дыялог з удзелам міністра адукацыі Рэспублікі Беларусь Ігора Карпенка і намесніка міністра спорту і маладзёжнай палітыкі Азербайджанскай Рэспублікі Интигама Бабаева. Завершыць візіт святочны канцэрт у абласным ЦМТ з удзелам калектываў 2 краін.